Твої 3 слова про сучасний стан білоруського кіно. Пошук, децентралізація, сумнів. Так було завсёды? Ні, так було не заўсёды, бо значную частку свайго існавання беларускае кіно, па-першае, было дзяржаўным, па-другое, было падначаленым. Беларускае незалежнае кіно, яно з'явілася адносна нядаўна, дзесьці, можа, не ведаю. На пачатку 90-х, я думаю, што сапраўдная першая незалежная беларуская стужка гэта, напэўна ж, акупацыя містэрыі Андрэя Кузіненкі. То бок гэта ўжо сярэдзіна 90-х, гэта познія часы. І вось гэта быў, як на мяне, вельмі файны, вельмі яскравы досвед такога партызанскага кіно насуперак усяму. І тое, што Кузіненка свае матэрыялы вынес па-партызанску на сябе з тэрыторыі Беларусфільма, бо ведаў, што яму не дазволяць скончыць працу, гэта таксама вельмі моцны, вельмі цікавы, вельмі выразны, вельмі беларускі насамрэч крок. Вось. І вось гэта была першая, магчыма, спроба такога экраннага супраціву і артыстычнай нязгоды, я бы так хацеў сказаць. А да таго ўсё было адносна стабільным, бо існавала дзяржфінансаванне, бо існавала дзяржзамова, існавала сістэма дзяржпраката. Карацей, усё было зразумела, і калі ты не будзеш выдзелвацца, ты атрымаеш сваю долю як бы ўзнагародаў, рэзанансу публічнага і медыйных нейкіх апладысментаў. Таму вось такая тэрыторыя была. Збольшага тэрыторыя бяспечнага плавання, бо тыя, хто не хацеў гуляць у гэтай гульні, те папросту сыходзілі з прафесіі, не мелі шансаў да рэалізацыі. А большая гульня пачалася менавіта ў 90-х. Штука ў тым, што Беларусфільм доўгі час існаваў, фактычна зараз існуе як дзяржаўны манапаліст у сферы кінавытворчасці. А кожны манапаліст – гэта плохо, бо гэта пазбаўляе творчы працэс ад альтэрнатываў. Гэта пазбаўляе яго ад пошукаў, ад рызыкі. Кіно робіцца прадказальным, і, на мой погляд, гэта дрэнна для кіно. І для гледача, дарэчы, таксама, да і да аўтара таксама не найлепшым чынам, як бы на яго гэта ўсё ўплывае. Таму, калі я кажу пра дэцэнтралізацыю, я кажу пра, першае, адсутнасць адзінага цэнтра кіраўніцтва, па-другое, адзінага рэсурсу бюджэтнага фінансавання, па-трэцяе, гэта адсутнасць адзінага на ўсіх пэўнага такога экраннага канону і зацверджанага стылю. Ну і акрамя таго, дэцэнтралізацыя гэта, як на мяне, калі заўгодна, гэта эстэтычны і ментальны плюралізм. То бок гэта шматмоўе ва ўсіх сэнсах, і ў творчым, і ў лінгвістычным. Гэта культура пошуку, гэта культура адчыненых, адкрытых пытанняў, гэта культура, узгадваючы вядомы польскі выраз, гэта культура непакою, культура супраціву, культура нязгоды. Гэта спрэчная культура, гэта культура эксперыменту. Вось калі гэта ўсё прысутнічае ў кінематографе, ён мае шанец заставацца значным і важкім. Калі не, ну, соры, тады мы зноў трапляем у сітуацыю дзяржзамовы і пачынаем шукаць для сябе замоўцу. Ну, адрозненне ад твоіх усіх суразмоўцаў, якіх вы здымалі, ты пазітыўна падабраў словы пазітыўна. Штука ў тым, што у нас ніхто не выхоўвае свабоды. Нам ніхто не выкладае свабоды. І таму нармальны стан для чалавека, які існуе як творчая асоба ў беларускім культурніцкім асяроддзі, яго наяўным стане, гэта досвед партызанскай харэаграфіі, як той казаў Кудовіч, гульні ў хованкі, так? То бок гэта спробы патаемнага некага руху. Гэта спробы некага такога ціхага выказвання, за якое табе не прыляціць. Гэта спробы некага такога канспіратыўнага фінансавання, каб ніхто не даведаўся, хто табе выплачвае грошы, але ж каб грошыкі былі. Так? То бок гэта культура патаемнага. Вось культура патаемнага збольшага, яна, на мой погляд, дазваляе шмат што зрабіць, але пазбаўляе вось гэтага, як казаў спадар Полуян, куражу. Вось гэтага адкрытага выбуху эмоцый, вось гэтага непасрэднага вострага выказвання. І вось фактычна, вось, як мне падаецца, тыя праявы разгубленасці, якія мы бачым,
тыя крыўды на тое, што вось нас не ратуюць, нам не дапамагаюць, а дзе ж вы ўсе, а як жа мы без вас? Вот гэтыя праявы бездапаможнасці, яны з'явіліся не сёння, яны маюць сябе вынікам усей папярэдняй культурнай працы ў беларускім культурным полі. Людзі разгубленыя, бо яны самі за сябе не прывыклі адказваць. Людзі разгубленыя, бо яны прызвычаіліся, што яны існуюць у ценю пэўных інстытуцыяў. Усё адно, як іх называць. Гэта можа быць дзяржава, гэта могуць быць нейкія рэсурсныя фонды, гэта можа быць нейкія, я не ведаю, знешнія донары ці камерцыйныя структуры, усё адно. Гэта праява залежнасці. А вось калі гэтыя ўсе залежнасці прыбраць, што застанецца? Застаецца творца. Застаецца творца сам на сам са сваімі трабламі. А гэта цяжка, гэта нязручна, гэта праблемна. Тады пачынаюцца крыкі аб тым, што кіно трэба ратаваць. Мне падаецца, трэба ратаваць не кіно. Увогуле кіно не трэба ратаваць. Што не жывое, то памрэ, як казаў Вольскі. Вось, трэба не ратаваць, трэба гадаваць творцаў, я бы сказаў так. А як і што і з кім ім быць? Яны самі паглядзяць, разбяруцца. А про самоцензуру? Ёсць меркі вымярэння ў пытанні пра самацэнзуру. Самае простае і відавочнае – гэта патрабаванне бяспекі. Гэта патрабаванне самазахавання ў сітуацыі дзяржаўнага тэрору і палітычных рэпрэсій. Ясна, што ў гэтай сітуацыі адно з магчымых ратаванняў – гэта адбыцца нябачным. Гэта сысці ніжэй, як кажуць, радараў. Вось калі ты сам сябе пазіцыянуеш як такую таямнічую нябачную субмарыну, так, якая легла на сабе ціхенька на дно і ляжыць сабе, і штосьці там пра сябе думае, да? Гэта таксама праява самацэнзуры. Гэта адмова ад шырокага публічнага прысутнасці. І гэта вельмі небяспечная штука, бо з аднаго боку так мы захоўваем сябе, з другога мы самі сабе адмаўляем у праве быць значнымі. Калі цябе не бачна, навошта ты ёсць? А калі ты ёсць, як зрабіць, каб гэта не было балюча? Ты больше человек творца. Конечно. І тут паўстаюць сумневы, тут паўстаюць праблемы. А паколькі сітуацыя ў нас надзвычайная зараз, і ў гэтай сітуацыі мы раней не жылі, і у нас досведу выпраўлення яе няма, і не факт, што ён можа быць у прынцыпе. Мы трапляем у тэрыторыю невідавочнага. І ў гэтай тэрыторыі невідавочнага самацэнзура падаецца самым простым адказам. А я зраблю так, што мяне не будзе. І ўсё будзе добра. Самападман абсалютны. Бо ось такая стратэгія, яна забівае цябе як творцу, бо калі ты не можаш прамаўляць, не можаш пасылаць свае нейкія сэнсы аўдыторыі. Хто ты, навошта ты? Гэта пытанне, правда? Вось, іншае пытанне, што ёсць абмежаванні самацэнзуры, якія звязаныя, магчыма, са спробамі злавіць некую актуальную кан'юнктуру. Хайпануць на нейкіх вострых тэмах, калі ты сам сабе кажаш: а я зраблю зараз тое, на што мне дакладна будзе фінансаванне. Гэта таксама самацэнзура. Калі ты робіш не тое, што цябе асабіста хвалюе, не тое, што ты разумееш і што табе баліць, а тое, што зараз у топах публічнага попыту, ці камерцыйнай зацікаўленасці, ці палітычнага нейкага інтарэсу. Так, і гэта таксама няправільна. Бо гэтая самацэнзура, яна фактычна падмяняе права аўтара на выказванне залежнасцю ад гэтай знешняй кан'юнктуры. Ці ёсць у мяне такія выпадкі? Я, в прынцыпе, за сабой такога не заўважаў, не таму, што я такі смелы, нічога не баюся, а таму, што для мяне вось гэтая форма, скажем так, творчай нязгоды – это натуральная форма існавання. І без яе мяне проста няма, і я гэта шаную, я гэта ў сабе люблю і гадую. Вось, і таму мне без гэтага няёмка, не без гэтага бездомна, бо мая нязгода – гэта мой дом, фактычна.
Я там, дзе яна, і калі яе няма, я сам, можа, значна менш чаго варты раблюся. І, зрэшты, і эміграцыя мая, яна была ў пэўным ступені звязана не з тым, што хтосьці мяне там праследаваў там, і так далей, а менавіта з разуменнем, што вось, чым далей, тым менш магчымасці менавіта для маёй творчай нязгоды, маёй агучкі, маёй нязручнай пазіцыі. І вось калі я гэта зразумеў, але мне гэта зрабілася відавочным дзесьці ўлетку 2021, вось, для мяне тады паўсталі вось гэтыя вострыя пытанні, трэба мяняць сітуацыю, трэба мяняць ландшафт. Ну, альбо так, альбо ніяк, а ніяк я не хацеў. Міграцыя гэта праблема ці выклік? Для мяне гэта не праблема, для мяне гэта не і не выклік, для мяне гэта натуральны стан існавання. Бо па вялікаму рахунку, як кажуць, ва ўнутранняй міграцыі, да, я існаваў даволі доўгі час. І, ў прынцыпе, вось гэты альтэрнатыўны беларускі інтэлектуалізм, да якога я, спадзяюся, маю гонар, магу сябе таксама далучыць, гэта была культура ўнутранняй эміграцыі. Гэта была культура прасунутай меншасці в сітуацыі неспрыяльнай для яе публічнага існавання. С этой кропкі погляду значна прынцыпова нічога не змянілася, бо я і зараз займаюся сітуацыяй агучкі пазіцыі для меншасці ад імя маёй саманадзейнай асобы, як гэта і было за былымі часамі. Іншая справа, што, канешне, гэта ўсё робіцца больш складаным. Кантэкст робіцца больш драматычным, а часам і трагічным. Я ўсё менш разумею, што адбываецца зараз у краіне, і мне ўсё цяжэй размаўляць з тымі сваімі сябрукамі і блізкімі, якія засталіся дагэтуль у Беларусі. У мяне няма гарантыяў для майго для далёкай перспектывы майго існавання, то бок пазаўтра для мяне няма, бо гэта непрадказальная перспектыва. Я думаю кароткімі крокамі і кароткімі дыстанцыямі. Ну, гэта, канешне, не так камфортна, як магло бы быць. З другога боку, гэта тое, што не дазваляе тармазіць і заганяцца, бо трэба рабіць справу. Бо трэба ратаваць самого сябе самому, і бо ёсць разуменне, што ты сам сабе дызайнер свайго жыцця. І вось гэта галоўнае, што атрымалася зразумець тут. Зноў жа, калі мы пазбавіліся вось гэтай сістэмы татальнай залежнасці ад свайго працоўнага месца, якая збольшага была ў Беларусі. То бок, гэта новыя магчымасці. Зараз мы існуем у сітуацыі адкрытых магчымасцяў. Не факт, што яны адбудуцца, і гэта дрэнная навіна, але факт, што яны ёсць, і гэта добрая навіна. Або такое кінакрытыка, мне, насамрэч, я мала знаёмы. Штука ў тым, што зараз я пра кіно пішу значна менш, я ў прынцыпе пішу значна менш. Магчыма таму, што шмат часу займае мой відеаблог, і вот гэта мой экранны стендап, гэта крыху іншая рэч. А пра кіно я пачаў пісаць даволі даўно, дзесьці напрыканцы 90-х, калі мы у палацы Белсапрофу пачалі ладзіць кінапаказы. Паўстаў вось гэты кінаклуб беларускі, праз які мы прагналі там пару пакаленняў інтэлектуалаў, гэта дакладна. Паказвалі і французаў, і немцаў, і туркаў, і ісландцаў, і шмат каго яшчэ. І вось тады атрымалася такая сітуацыя, што трэба было рабіць штосьці кшталту анонсу на нашы праграмы. Рабіць іх было некаму. Вось, і тады я пачаў пісаць. А паколькі ў мяне была гуманітарная адукацыя, і, в прынцыпе, са словам я сябраваў, неяк яно пакацілася, і пэўны час я даволі рэгулярна пісаў пра кіно. Вось, і ў гэтым была свая прыгажосць, бо я, ў прынцыпе, кіно люблю і любіў, і ў пэўны момант яно для мяне было вельмі істотнай крыніцай некага жыццёвага досведу, эстэтычнага некага кайфу, ну і прафесійных нейкіх такіх выклікаў і іспытаў. Вось. Ну, што яшчэ сказаць? Прайшоў 20 год? 20-й год? Ну, бліжэй да 20-го. З таго моманту прайшоў 20 год, і як змянілася?
Ты стала писаў нейкія рэцэнзіі на фільмы, на беларускія фільмы. Не, глядзі, быў момант, штука ў тым, трэба казаць не пра 20-й год. Трэба казаць ввогуле пра медыйную сітуацыю, якая ўвесь час мянялася. Вось цягам гэтых 20 ці колькі год, якія я змарнаваў на культурніцкую аналітыку, бо я пісаў не толькі пра кіно, ёсць натуральна, і пра кніжкі, і пра музыку, і пра нейкія агульныя тренды. Дык вось цягам вось гэтых гадоў адбывалася вельмі дзіўная штука, пачала адбывацца паступовая дэвальвацыя культурніцкай журналістыкі ў прынцыпе ў Беларусі. І калі штосьці трэба было скарачаць, па скарачэнні першымі траплялі культурныя журналісты. І гэта неаднойчы са мной здарылася, я зразумеў, што гэта агульная тэндэнцыя, што гэта агульныя дзіўныя для мяне вельмі зрухі бачання сітуацыі з боку медыйных менеджераў і рэдакцыяў. І у тым ліку па скарачэнні і папал я трапіў, калі пісаў пэўны час штотыднёвыя кінарэцэнзіі на адным з рэсурсаў, а потым мне сказалі, што сорі, ведаеш, лепш мы будзем перадрукоўваць москвічэй. Бо там плаціць не надо, а мне патрэбны былі ганарары, натуральна. Да? То есть народ абраў такі спрошаны варыянт як бы камунікацый, і ўсе гэтыя пацасныя рэчы наконт самасвядомасці нацыі, наконт асабістага лакальнага досведу, наконт выхавання пэўных крытычных кадраў, якіх у нас в прынцыпе няма гэтай сістэмы выхавання. Вось яны ўсе як бы сышлі ў нікуды, бо не было каму іх агучыць. Вось, то бок, незалежна ад 2020-го я пэўны час займаўся ўжо не кінакрытыкай, не кінааналітыкай, а хутчэй выкладчыцкай працай і медыйныя праекты. То есть крыху змясціліся прыярытэты, і вось там адбывалася ўсё тое, чаго мне не хапала ў гэтай медыяпрасторе. То бок для мяне на сённяшні дзень кінакрытыка не з'яўляецца прыярытэтнай сферай дзейнасці. Для мяне гэта такая, як бы, некая такой паштоўка з мінулага, да? Прывітанне з тых часоў, калі мы рабілі фантастычныя кінапраграмы, калі пісалі жорсткія тэксты, калі мы з Андрэем Расінскім на дваіх на сайце «Наше мнение» разбіралі беларускае кіно праз прызму культуралагічных нейкіх рэчаў. Вось, і прыйшлі да таго, што гэта амаль ніхто не чытаў, і амаль ніхто не ведаў, незалежна ад таго, што мы працавалі там амаль 10 год. Вось, ну, з такім чынам. То бок, фактычна, у мяне быў тэкст «После кіно», дзе акуратна пра гэтую сітуацыю я спрабаваў пісаць, і гэта то, як я сам сябе адчуваю. У пэўным сэнсе я зараз таксама існую пасля кіно. Бо кіно у мяне дзесьці на маргінасе. Можа ад таго, што я занадта добра разумею, як зараз гэта робіцца, і не маю ілюзіяў з нагоды беларускага кіно. Я лічу, што кінакрытыкаў нашых сапраўдных можна пералічыць па пальцах. Вось калі стваралася гэтая прэмія кінакрытыкі «Чырвоны верас», вось, да мяне звярнуліся, і я пацікавіўся, колькі ўдзельнікаў у гэтым пуле крытыкаў. Высветлілася, што 15 асобаў. Я вельмі здзівіўся, бо я магу на сваём досведзе, на ўзроўні свайго як бы бачання сітуацыі пералічыць, можа, в лепшым выпадку 5 фамілій. Але я дапускаю, што ёсць зноў жа такія патаемныя аўтары, ёсць такія партызанскія спікеры і так далее, ці там экранныя тиктокеры, я не ведаю як, якія існуюць, у прынцыпе, прадукуюць пэўнае крытычнае мысленне, але ў тых фарматах, якія існуюць па-за межамі майго зацікаўленасці, майго бачання. Чым яны займаюцца? Яны займаюцца тым, напэўна, чым мусіць займацца сапраўдныя кінакрытыкі. Яны глядзяць кіно і спрабуюць аб гэтым з розным узроўнем поспеху і якасці выказацца. То бок яны энтузіасты. Не, чаму? Не, глядзі, тут ёсць некалькі момантаў. Пойнт першы, кінакрытыкай зараз на жыццё не заробіш. Таму, калі чалавек журналіст, ён не можа быць толькі кінакрытыкам, ён хутчэй за ўсё яшчэ і працуе ў навінах, ён яшчэ і працуе ў нейкіх палітычных рэчах, ён яшчэ займаецца эканомікай і гэтак далей, і гэтак далей. Так? Калі гэта не журналіст,
як я, напрыклад. Гэта крыху іншая гісторыя, бо гэта практыкі інтэлектуальнага такога аналіза, я бы сказаў. То есть больше огульно ты глядишь не на конкретный фильм, а на заяву кино, як оно змяняется? Не, ну, абагульненне, канешне, прысутнічае, але тут крыху іншае пытанне. Тут гісторыя пра тое, што я, напрыклад, у чым адрозненне журналісцкай працы і аналітычнага тэксту. Тым, што ў аналітычным тэксце, калі гэта добры аналітычны тэкст, заўсёды прысутнічае базавая канцэпцыя, базавая ідэя. І гэта заўсёды не проста пра канкрэтную стужку, а пра тое, як праз яе прамаўляе час, як праз яе прамаўляе пэўная культурніцкая сітуацыя. Інакш кажучы, у нармальным культурным аналітычным тэксце канкрэтная стужка – гэта нагода да аўтарскага разважання. Гэта нагода да таго, каб аўтар паказаў сваю здольнасць да аналізу абагульнення, вось пра што мы кажам, і вылучэння пэўных падставовых рэчаў. То бок, за кожным канкрэтным кейсам мусіць стаяць тренд, мусіць стаяць тэндэнцыя. І калі ты яе пазначаеш, ты выконваеш працу аналітыка. Калі не, ты спыняешся на ўзроўні культурніцкай журналістыкі, а гэта збольшага рэпартажнасць, гэта збольшага, калі гэта дрэнная журналістыка, гэта рэклямнасць, калі яна крыху разумнейшая, гэта такая даволі павярхоўная крытычнасць, такой вось, як бы, такой, сказать, дэкаратыўны крытыцызм. Ты казаў, што табе не хапае асобу. Што ты мне ўдалося? Ну, глядзі, у мяне няма прэтэнзіяў да пасрэдных аўтараў, бо кожная сабака, як той казаў, лае тым голасам, які мае. То бок смешна кідаць прэтэнзіі аўтару, што ён, як бы, непасрэднасць, што ён, як бы, не надта добры і так далей. Можна разабраць ягоны тэкст па кампанентах і давесці, дзе ён не мае рацыю. Ну, кажа зараз пра тэст крытыкай. Не, чакай. Я просто пытаюсь понять, які кірунак. Я кажу пра аўтара, я кажу пра кіношніка, пра кінааўтара. Вось калі мы размаўляем пра кінааўтара, я бы сказаў так, што для сапраўднага аналітыка не існуе добрага ці дрэннага кіно. Бо які заўгодна кейс, незалежна ад яго мастацкай якасці, можа быць нагодай для прафесійнага выказвання. То бок трэш – гэта нагода. Шэдэвр – гэта нагода. Жанравы поп-культурны прадукты – гэта нагода. Разумееш, вось пра гэта рэч. Можа ісці размова. І пытанне не ў тым, што няшмат аўтараў сярод кінамайстроў. Для мяне перадусім істотна, што няшмат асобаў, якія практыкуюць, як мне падаецца, якаснае крытычнае мысленне. І вось тут мне не хапае аўтараў, мне не хапае, як сказаць, генератараў сэнсу. Мне не хапае разумнікаў і тлумачальнікаў, перакладчыкаў, з аўтарскага на глядацкі. Сапраўдны кінакрытыкі, ён мусіць гэтым займацца, я лічу. І вось калі няма гэтых пасрэднікаў, мы атрымліваем разрыў сувязяў. Калі публіка мроіць сама па сабе, аўтар жыве ў сваім кіно, яны ніяк не стрэнуцца. Чаму? Бо няма каналу ў сувязі. Такім каналам можа быць пракат, якога ў нас няма. Такім каналам можа быць крытычная праца, якой у нас няма фактычна. Такім каналам могуць быць нейкія медыйныя праекты, праграмы, я не ведаю, там, сеткавыя і гэтак далей, якіх у нас таксама практычна не існуе. Да? То фактычна вось гэтая разарванасць культуры, пра якую мы ўвесь час скажам, у кінавытворчасці яна вось так выглядае, і фатальна вось менавіта тое, што вось гэтыя 20 з большым гадоў несвабоды, сацыяльнай, палітычнай, творчай, яны прывялі да таго, да знішчэння ввогуле інстытута якаснага культурніцкага разбору падзеяў. То бок культура наша застаецца як бы неназванай, незразумелай, непрапісанай, неасэнсаванай. Фактычна мы жывем як у той стужцы лазніцы ў тумане. Існуем самі сябе не бачыўшы. Мы не бачым таго, што адбываецца ў суседзяў, мы не бачым таго, што здымае калега у нашай сферы.
Вось мы не бачым таго, што і як робяць крытыкі, якіх таксама не чутна. Мы не бачым сваёй аўдыторыі, бо няма пракату. І не дзяржаўнага таксама. Бо тое, што мы маем, гэта сеткавыя прагляды, а гэта мізэрныя ўсё ж такі лічбы. Так? І вось гэта ўсё вельмі сур'ёзная штука. І мы тады фактычна, калі мы губляем культуру з поля свайго бачання, мы больш не разумеем, што адбываецца. Калі мы не разумеем, што адбываецца, мы не здольны пра гэта уцямна выказацца. Адбываецца такая размытасць фокусу. І тады мы атрымліваем неуцямнае кіно, пра якое пішуць неуцямныя крытыкі, якое глядзяць неуцямныя гледачы. Для цябе сёння аналізаваць было кіно гэта боль? Я, напэўна, крыху змяніўся як аўтар крытычных выказванняў. З гэтага не вынікае, што я стаў менш крытычным. З гэтага вынікае, што я разумею тую новую сітуацыю, у якой мы апынуліся. Я разумею, што вось папярэднія часы, калі ўсё было зразумела і ўсе ролі у гэтай сістэме былі размеркаваныя, гэтыя часы скончыліся. І вось калі мы кажам пра вось гэтую тэрыторыю невідавочнасці і неўпэўненасці, яна ў пэўным сэнсе адлюстроўвае і тое, што я спрабую казаць, калі зараз пішу пра кіно. Бо мне цікава акурат, як у гэтай траўматычнай сітуацыі, у гэтай сітуацыі культурніцкага крызісу і як бы разбурэння вось гэтай звычайных сувязяў традыцыйнай кінаіндустрыі, беларускае кіно ўсё ж такі дае сабе рад альбо не дае. Якім чынам яно вырулівае у гэтых амаль безнадзейных абставінах. То бок для мяне галоўнай тэмай стала не бездакорнасць беларускага кіно, якая нікуды не падзелася, а хутчэй вось гэтыя практыкі выжывання і спробы новых магчымасцяў. Вось для мяне гэтая тэрыторыя такой панурай партызаншчыны былая, яна змянілася на тэрыторыю адкрытых магчымасцяў, творчай недасканаласці і крэатыўнай рызыкі. І вось менавіта гэта рэч для мяне зараз больш цікавы. Мне не цікава пісаць пра тое, наколькі кепскае кіно хтосьці зрабіў. Мне цікава пісаць пра перамогі, пра то, як аўтар праз свае пакуты прафесійныя і асабістыя, праз свае траблы пераходзіць да новай якасці, да новага фармату, спрабуе нейкія новыя інтанацыі, у яго гэта атрымліваецца. Вось гэта для мяне галоўнае. І зараз, калі я абіраю аб'ект для свайго выказвання, я перадусім арыентуюся не на недахопы, а наадварот, на перспектывы. І нават калі крытыкую, я мусіў пазначаць тыя прабелы, якія можна і варта запаўняць. То бок я працую, зрэшты, як і заўсёды, я працую канструктыўна. У мяне заўсёды ёсць прапановы, у мяне заўсёды ёсць, як у нармальнага доктара, заўсёды ёсць дыягназ і ёсць лекі. Я не выпісываю рэцэпты, але я паказваю, што ідзе баліць, і тлумачу, чаму з гэтым варта штосьці рабіць. Так вось у гэтай складанай сітуацыі, якой апынулася беларускае кіно, як з Ірэнай тады размаўлялі, што з'явілася такая лаяльнасць да беларускай аўтарскай. Ты гэта як бы падтрымліваеш? Не, ну глядзі, лаяльнасць у пэўным сэнсе існавала заўсёды. Бо была вось гэтая завядзёнка, ведаеш, як паўсюль былі гэтыя налепачкі «Купляй сваё», так тут была такая же самая тэма «Любі сваё». І ў свой час на адным з лістападаў нябожчык спадар Янкоўскі старэйшы адно слово казаў, што вось тут ёсць шмат крытыканаў, сваё трэба любіць. І гэта таксама была праявай менавіта вось таго, пра што ты кажаш. Вось гэтай безагляднай згоды са сваім. Вось гэтай гіперлаяльнасці да свайго вузкага кола. Я думаю, што гэта няправільна. Я думаю, што здольнасць людзей захапляцца сябрукамі, яна нікуды не падзелася, што яна дагэтуль існуе. Але я кажу крыху пра іншае. Я кажу не пра лаяльнасць да вузкага кола. Я кажу пра пэўны крэдыт, магчыма, даверу да тых, хто ў неспрыяльных умовах робіць справу.
Гэта іншая гісторыя. Гэта не мае нічога агульнага з татальнай камплементарнасцю і безагаворачнай, як кажуць, паддержкай таго, што робіць хтосьці. Проста гэта, зноў жа, гэта смена акцэнтаў. У дадзеным выпадку мы разглядаем беларускае кіно пасля 2020-го як walk in motion, так? Праект у развіцці. І калі мы кажам пра праект у развіцці, з гэтага вынікаюць две істотных рэчы. Першае, мы не можам выносіць канчатковы вырак. Гэта першае. Другое, мы назіраем за механізмамі руху. І вось калі гэты асабісты альбо супольны рух выходзіць на першы план, мы губляем зацікаўленасць да прыватных разборак і асабістых наездаў. Мы пачынаем казаць пра іншае, пра тое, што ёсць шматслойная агульная справа, якая адбываецца незалежна ад таго, ці напіша пра гэта Жбанкоў альбо не напіша. Бо ўсё адно працэс ідзе. І ўсё, што мы можам як кінааналітыкі, гэта паспрабаваць яго зразумець. Менавіта як логіку пераменаў, як логіку трансфармацыі. Тады гэта зусім іншая тэма. Тады неістотна і нецікава гнабіць курэйчыка, напрыклад. Бо з курэйчыкам усё зразумела, правда? А вось з беларускім кіно не. І вось гэтая гісторыя значна цікавейшая за тое, ці будзе акрэсціна ў нас, ці не будзе ў нас акрэсціна. Бо акрэсціна ўжо адбылося. І, на жаль, не ў кіно. Навошта кіно, калі жыццё пасля 20-го года перайшло з свайго жыцця? Ну, у мяне ёсць вельмі просты адказ. Ну, па-першае, культура, як казаў мой улюбёны фантаст польскі Станіслав Лем, заўсёды была надбудовай над штодзённасцю. Заўсёды, ў пэўным сэнсе, была надбудовай над жыццём, з гэтай кропкі погляду. Культурка – гэта рэч не абавязковая. Можна жыць без Занусі? Можна. Можна жыць без Тарковскага? Натуральна. Можна жыць без Джимі Хендрікса? Да, канешне, можна. Можна жыць без Левона Артуровича альбо Андрэя Кудзіненкі? Да можна, канешне. Нават без Артёма Лобача таксама можна жыць. Так? Вось. На жаль, ці на шчасце іншае пытанне. То бок мы у дадзеным выпадку даволі неабавязковая такая як бы частка ландшафту, і так была заўсёды. Так была заўсёды. Вось. З гэтай кропкі погляду ўсё нармальна. Бо мы былі і застаемся неабавязковымі. Пытанне, пра якое вось ты кажаш, яно правакатыўнае, бо яно сыходзіць з некай такой падставовай моцнай ролі кінематографа, як, не ведаю, архітэктара сэнсаў, будаўніка нейкіх жыццёвых схем і гэтак далей, як некага драйвера жыццёвага існавання. Гэта, як на мяне, абсалютна ілюзорная старасавецкая схема, бо, скажу шчыра, зараз кіно не вызначае чалавечых лёсаў і не пазначае падставовых мадэляў жыцця і не ратуе, як не шкада людзей ад роспача, ад адчаю, ад самоты і гэтак далей. Так, таму тое, што я пытаўся, гэта было пытаннем не супраць кіно. Гэта было пытанне супраць перабольшвання ролі кінематографа. У свой час, пасля 2020-го, мы гандлявалі сочывам на ботанічным на вуліцы Ежа. К нам падыходзіў калега, які стаяў, так змрочна паглядаў, гэтак далей, а потом напісаў у сеціве посце. Вось яны тут займаюцца гэтымі ўсімі справамі, тут трындзец татальны, а яны гандлююць сочывам, яшчэ і смеюцца. Вось гэта пытанне. А ці можна смяяцца пасярод татальнага трындзеца? Гэта не выпадковае пытанне, бо культура ў дадзеным выпадку гэта таксама вось такія чыстыя эмоцыі, пэўная як бы інтэлектуальная гульня у сітуацыі, здаецца, безвыходнай, сітуацыі трагічнай, сітуацыі драматычнай. Ці варта гэтым займацца? Я думаю, варта. Я думаю, варта не таму, што нейкі фільм наш абавязкова выкліча рэвалюцыю і прывядзе да глобальных зменаў. Гэта, па-першае, форма самазахавання творцы, каб не звар'яцець. Па-другое, гэта форма ратавання тых, дзеля каго вось гэтыя, як бы, неабавязковыя рэчы, яны застаюцца жыццёва істотнымі. Гэта другое. І трэцяе, я думаю, што гэта яшчэ і хронікі часу. Гэта дакументацыя таго, што з намі зараз адбываецца.
Бо можна пісаць кніжкі, можна весці дзённікі, а можна рабіць кіно. І кіно гэта таксама сведкі. Вот мы зараз усе, мы сведкі вось гэтага паламанага часу. І калі мы шчыра і адказна будзем гэта ўсё фіксаваць, мы не станем супергероямі, і Оскара нам за гэта, можа, і не дадуць. Але мы застанемся адэкватнымі, прысутнымі ў гэтым паламаным часе. З якім мы можам даць раду сабе менавіта таму, што ў нас ёсць кіно, у нас ёсць наша праўда, ёсць наша творчасць, ёсць нашыя прафесійныя прынцыпы і маральныя прынцыпы таксама. Ёсць наша годнасць, я б сказаў так. І вот кіно, гэта, між іншым, спроба самазахавацца ў гэтай разбуральнай стыхіі.